раздел 22 уздых іосифа арымафейскага и высунуўшы язык ён закруціў вачыма як паміраючая за рабле калі яны ўзддыали сцены хат надзімаліся як бы чыны пузыр такіх цяпер няма вывеліся казка пей але закусвай старажытная народная мудрасць сядзелі яны ля карчмы і большасць лічыла синякі плачы скррогат зубоўны сказаў жанчынападобны ян не наследуй злу, але добру калі вока тваё спакушае цябе мацаў здаровы ліхтар пятро а тады выняў з рота зуб і сказаў сумна фокусы можна было б паказваць пятро взарваўся что ж гэта кожны раз нас так біць будуць куды ж такая работа сказано бо буду біць вас у синагогах сказал маце Прычым тут синагога козел узлямантаваў равуні не усеешся не мог супакоиться Пяро як так далей житьць ты еус а ну давай нам грошы ежу раз вучнял набраў нарадзі хоть с колена вылаеда Гляваць трэба сказаў был трамей унь царква індульгенцыямі гандлюя зноў жа мошчамі і ніхто их не б'е А дарэмна сказаў Христос Ну дык что что Чакайце стомно сказав Иисус ёсць план. Праз некаторы час прыйшлі яны ў наваградак і там, не плацячы наперад, бо не мелі грошай, але спадзяваліся іх здабыць, размясціліся ў гасцёўні, што ў парафіі святой тройцы, ляглі і змалі тваю абудачы замест вячэры. Магдалинаш, паказаўшы каму трэба пярстёнак, дабілася вернага слугі і перадала з ім: «ратму, што стаіць у гасцёні. Яна вельмі спадзявалася, што ён з'явіцца адразу і не памылілася ў сваіх спадзяваннях. Ратма прыйшоў, цяпер стаяў у гэтым пакоі, румяны ад хваляванне, глядзеў на вартую жалю мэблю, на скупое святло свечкі. Гэта была святая сціпласць. І аднак ён бачыў, што перад ім знатная дама. Махдаліна паспела выцягнуць сакваў парче пакрывала, распяття слановай косці ружанец з руінаў Яго здзіўляла такая сціпласць ён быў ад яе без памяці гэта была не ганорыя з валевичаў вы пришли вы абяцалі мне і не подмау я не подманываюю ніколі асабліва таких людзей прошу прабачэння нават не магу поднесці вам келех віна тры дні пасцілася і вось мы спазніліся сюды хотя пост мой скончыўся захадам солнца крамы на замках рынок пусты ў карчмах згас а огоньнь між волі мне давядзецца отдаць богу и гэтую ночь я збіраюся не спать добра что вы подзеліце непанню со мной божа мой сказаў юнак якая сціплассть И вы думаеце, я дам вам пасціць лішнюю ноч, Богу досыць і таго, што ён атрымаў: Я хачу вячэрыць з вами. Вы будете мяне слухаць, ну. И ён позваў слугу хроля і загадаў, каб той прывёз усяго патрэбнага і віна, што хутка было выканана, А пасля яны сядзелі побач і ели і суцяшаліся віном. Бачыце я вам подчынілася сказала янаця гэтая не кажа на карысць кабеты сядзець уначлёдны пако з мужчынам, але я веру вам вось адпіце з майго кубка гэта будзе прычаць вечнага нашага сяброўства і засумавала хууттка мы д идемём далей со сваім святым и вы кінеце мяне збялеў ён. Дурнік! гэта абяцанне, але я вярнуся, Яна паклала руку яму далонь, як толькі давяду яго да ягонай мэты. Магчыма, мы сустрэнемся ізноў. Але у яго раздзімаліся ноздры. Іначы мне хаця не жыць, які вы, а ваш шлюб? Я дашлю іх да праметнай. Что вы? жахам прашаптала яна прабачце я забыў хто вы, але я дашлю іх я ненавіджу сваю так званую нявесту мне цяжка і страшна з ёю усё жыццё я шукаў такую як вы як я доўга шукаў доўга подумала яна колькі табе там было яшчэ шукаць Ён быў у гневе, але ён нават Рукі не процягнуў да яе. Я, я хачу вас, я хачу жонкаю, только вас, Я пару, калі гэтага не будзе, Я даб’юся гэтага. Заўтра ж, вы небяспечны, уздыхнула яна, нібы сілю адводзячы вочы,камі яна, Нібы адштурхоўвала яго, ён міжвольна схапіў гэтыя руки. Толь вас. Пашкадуйце, пашкадуйце вы мяне, мне цяжка, гэта вышэй за мяне. У яго клаціліся плечы, зрываўся голас і гэтым голасам з нечуваннай пяшотай ён прашаптаў: «то мне яшчэ зрабіць, каб вы былі маёю. Я мяркую, вам трэба замкнуць дзверы, сказала яна. Раніцай увесь хаўру займаўся тым, што штурхаўся па кірмашы, шукаючы як бы тут змахляваць на ежу. Не было толькі ссыимонай у буўтрамеі, якія гойсалі загадам братчыка па гарадскім сметніку, выкопваючы з адкідаў найбольш старыя кры Божа, не сённяшнія пляшачки, бутэлячкі і бутэлькі, а пасля да слёзна чысціні, мыючы іх у раце. Ва ўсіх добра круціла ў жываце ад голаду. У страўніках сядзела нібы гайня галодных ваўкуў. Магдана, што праўда перадала раніцай братчыку залаты, але ён не сказаў сябрам з бярог манету. Мала што магло здарыцца, на ягоную прыдумку моглилі не клюнуць. Кірмаш ляжаў на плошчымі з чорным дзікім наваградскім замкам і вялізнаю карчмою. Плыў натоўп, свісцелі свістюлькі, вялі свой напеў, Сляпые жабракі нібы душу сказла цягнулі, штурхаліся мужыкі дзеўкі багатыя кабеты. Зрэдку паважна як каравела пад ветразямі плыў праз натоўп дваранніну плашчэй. Магдана не знаходзіла сабе месца, нават уначы даводзячы каханка да непрытомнасці ўтрапення сама задыхаючыся ад яго абдымкаў яна думала краем думкі здолее выканаць загад вызваліцца магчыма назаўжды застацца з гэтым не жонкой дык каханкай бо гэтага яна не адпусціць гэты ніколі ўдзячны ёй не здолее забыць яе гэтыя начныя пацалункі трывога ўзрастала ці паспее сотнік ці атрымалі яны кліч а можа голуба сустрэва страла ці коршак На рынку было ўсё дорага. Нейкі скнаара па мордзе відаць, што пры выпадку растаўшчык, як муж каменнай бабы, гандляваў яйкамі. Юраз прыглядаўся да яго спачатку з усмешкай пасля забррыдлівасцю. Пад чым? — пытая бедная баба. Два грошы сотня, голас такі, нібы глотка поўная скабак. А божачка, гэта ж за свіню столькі. А ты вось і купі жары гэтую свінню, Калі гэткая багатая, ты яшчэ дастань яе, А яйкі е жапанская, Не для твайгохалуйска хлябала,бачч яйкі! Разпусціўся народ. Два шегі — спытаў Юраз, Бога пабоййся чалавеча, сорам. Сорам, сабаччатты сын, людзям толькі ў лазні, відаць. У христововых вачах загарэлася раптам хітрая, з’едлівая круцельская. Дообра, угаварыў: Трымай прыпол будемм лічыць. Людзі здзіўленыя вялізнай пакупкай, пачалі збірацца вакол. Бесаромны гандляр узняў прыпол даўжэзнай кашулі. Христос пачаў класці яму прыпол, яйкі. Пятьдзе, 20. І тут Махдана з радасцю жуупала сэрца, убачыла. За натоўпом сядзеў на кані, падобны на самавар чырвоны карнілы аглядаў натоўп. Шалом трымаў у руцэ. Падстрыжаныя гаршком валасы падалилі на нізкі лоб. Шукаў змрочна і зненаходзіў. Яна хацела была падаць яму знак, але забаялася. 50 лічыў христос двес гандляру было ўжо цяжка трымаць і тады христос нагнуўшыся чынув ножом па шкуры ягоных портак портки упали с куперака весьь чырвоны ганьбы баючыся выпусціць яйкі да белых суглобаўчапіўся ў прыпол уцякаць ён таксама не мог портки звязвалі ногигі ля самай зямлі І таму ён казаў людзям і далей сваю непрыглядную галізну: « Бачыце! падагульны рогат спытаў Юась: Сорам, у лазні! І тут Мадалина з радостасцюбачыла, што карніла пачуў рогат і глядзіць сюды. Убачыў, крануў коняў натоўп, а за ім кклінам, рассоўваючы гурму, рушылі коннікі, Пайшлі перад імі попы два ксянзы. Сорам бачыце, толькі ў лазні, а сорам твой і ў натоўпе можна купіць усяго за дзве сотні яек, А ну людзі бяры астатнія, бяры баба малому ручку дасі, рогатаж глушыў, бадаліна бачыла, што побач з канём карніла ідуць попы два ксянзы, Ясна чаму, каб агаласеіць загад аб уззятце імя церквы усім подумалі Яна зразумела, што сёння ж будзе вольная што сёння улаткуе сваё жыццё рат ма не забуде яе яна цвёрда ведала гэта Юраз рагатаў разам з усімі выскаляючы белыя зубы і раптам змоўк гэта штурхнуў яго тумаш знікла усмешка разразаючы натоўп набліжаўся да іх закуты ўлаты кальчугі конны атрад літасныя дрымучыя вочы карнілы сустрэлі ненатуральна вялікія празрыстыя вочы хрыста. Сотнік усміхнуўся. Зраззумеўшы нешта змоўк і народ,япер жалезны конь высіўся над самім юрасём, Сотнік паклаў адну руку на ефес мяча: « Адыляўся шалбер, Лацуг сюды! і процягнуў руку у жалезнай пальчатцы: Гзять! Что такое, хто, за які грэх шапталі паўсюль галасы і тады заспявалі галасы свяшчэннікаў. Прысуд духовнага суда злодзей блюзнер, зневажальнік богай царквы по загаду святой службы. Пачушы страшную назву, людзі пачалі адступаць. Вакол невялічка кубкі людзей лягла шырокая паласа ад чужэння і жаху. И тут раптам дзікім голасам нібы на судны дзеньзалямантаваў равуні. Я табе да, а мланцух басяк, ты на каго руку узняў, ты на кахло! змрочная нежывая усмешка зноў рассунула отнікавы вусны. Ну, ну, на ка? На хрыста! рапптам нястерпно ўзвысіў голосас юась, Натоўп ахну. Так, на Хрыста, раўнув фома, Чулі у гародні! Та! узняў пальчатку сотнік. Гэта не той. Гэта самазваніцы Шалбер паіміў якуб мялшціінскі, Уцякач з польшчы якога даўно шукае заераць злачынства, доказная інквізіцыя мяўшцінскі многія чулі гэта сапраўды быў самазванец які няўдала выдаў сябе за місію месію той час раслі як грыбы Мана сказаў братчык ісціная христос калілі ён христос звярнуўся до да натоў пустотнік хай прылюдно створыць дзіва Юраз маўчаў на гэты раз яго здаецца сапраўды спаймалі На гэты раз не выкруішся,ё маўчаў і натоўп. У гэты момант хрыстоў позірк купаў на сляпых, што сядзелі ля аднаго воза, страшныя буграватыя верхнія павекі, беззудзельныя твары, Мачыма вырваць вочы і яму. І тут ён здзівіўся, адзін са сляпых, карыстаючыся, што на яго ніхто не звяртае ўвагі, Ва ўсе вочы глядзеў на беспарточнага гандляра на сотніка і на яго, Юася. З радасцю адчуваючы, як вяртаецца жыццё, Юраснік прыкметна паказаў яму залаты, якое шчасце што яго не праелі, і спытаў вачыма: До До! опусціў сляпы вочы і пачаў шаптаць нешта суседу чалавеку такога ж бандыцкага выгляду, як і ён. Ноздры христовы раздзімаліся, ён скінуў галаву у прыціхлы натоўп ударамі сякеры палі словы. Будзе цуд! Кірмаш замёр. На сотнікавым твары было непаразуменне. Прыглядзіце мне, ну,ця б уньтых сляпых! Лю кінуліся да калеку, узнялі их і на руках даставилілі, даю до расся. Натоў глядзеў са свяшчэнным жахам набугрыстыя відаць ад старых язваў павекі. Сумнне не было. Але найперш я хочу спытаць у іх ці хочуць яны зрабиться ведучыи на такі паскудны свет можа лепей не глядзець люди хочетце вы пачать бачыць батюх на застагнаў першы ратуй дети малые хоть пару год білі мяне люди па на жабы карбачом по голове народ змоўк Те он не ведаў, што гэта круцялі, аля свята ім верыў занадта ўжо звычайныя рэчы яны казалі:Дзеля цябе выпаліла мне вочы ў маскоўскім паходдзе. Божа! лямантаваў ттреці: Дзеля цябе ў катоўні, мне святлому вочы цэлы тыдзень білі! Натоў пашшацініўся, і тут разумеючы, што справа пакуль ідзе не на карысць отніку, Папы пачалі галасіць: Неі слухай, люд наваградкі, гэты рытыка не Христос, злодзей! Схапіце, выдаййте святой службе, не выпрабоўвайце Бога гуслямі чарнакніжнымі, напрхіх! Нехта стаў перад імі: А я табе паоўскай адродзе зараз дам, то ты і Азада к небукажаш, Не перашкаджай, Христос ціне, Самі вочы маем, а сляпых не руж. Баыш павекі якія. Ды ці не ў цябе яшчэ ў катоў не дамініканская ты падла, Яхо Я яго я асляпілі. Людзі моўчкі насоўваліся нараснікаў, Запанавала маўчанне. Юраз шапянуў тумашу, Ну брат, калі выблытаемся, Я ім покажу, думаў яшчэ, ці рабіць нам той фокус разз’яны царкоўныя пацукі так з намі Ну мыім прабач, Лют наваградскі у цішыні сказаў дамініканец: То ж бо давай чалавеча. Христос схіліўся, чарпануў з-пад но грасе левой рукой узяў сляпога за руку залаты перайшоў сляпом і той моўчкі схіліў галаву до да. І тады Христос мазану грозёю сіх трох па вачах, Идите, обмытися, Б будете бачыць святло нябёсаў, Лю адвядзіце іх да ручаіны, пакінььте на хвіліну адных. Каб ён ведаў, якую памылку ён лет не допусціў, ён бы похаладзеў, але ўсё на шчасце абышлося добра. Сляпые умыліся ля крыніцы: Во холера! сказаў один, як плёхнул па вачах, что хлопцы калі мы зараз яго кінем дыўцячом залаты у нас Не кажы сказаў той, што глядзеўную расся раптам догоняць, скажуць ён вас вылечыў, а вы замест падзякі яго на прэг не брат Даядзеца вярнуцца Ты гразь нейкая смерртдючая сказаў третий. Нчога сказаў ініцыятор. Мы з яго за гэтую гразь ды да за тое, што не ўцяклі, лішнія залатыя возьм. Бедны сказаў першы, чор з ім, ты яшчэ з гледачу з дзяром Пайшлі Вы май гарох. Яны вынялі з-пад подвек, пакладзеныя туды палавінкі гарошынак, прамігаліся і заплюшчыўшы вочы пайшлі назад. Карніла з тупой іроія глядзеў на бадях. Убачыў, што сляпы набліжаюцца, што вочы ў іх заплюшчаныя і усміхнуўся. Што выкручвацца хацеў, Не помоггло? Сляпых подвялі. Юразь перахрысціў іх. Бач, — загадаў ён, лязі на Бога ў славе ягонай. Сляпы з цяжкасцю прыўзняў павекі. Пані Божа! крануліся шэптам вусны бачу бачу пані божа, сузіраю светлы твар твой зірнуў на сотника, а гэта что за багабрыдкая рыла отник разгубіўся, два другія былыя слепакі глядзелі на яго скепска прыхаванная гідай чертрт сказаў один ясно что сатана сказаў равуні только рогі под валасами. В шчаніны падышлі да сотніка. Ну, рыла! гэта як жа! На Бог руку узнял. Саул падчыкал смярдяй! Карніла наліўся барваю, выраў меч.Теа, хлопы! Гэта ён зрабіў дарэмна. Наваградскім мяшчанам, як і ўвогуле, тахачасным мяшчанам зброёю пагражаць не варта было. Рык натоўпу дайшоў да, да шалёнай раз’юшанасці. Гулка лопнуў аб галаву карніны пусты гаршок. Коннікі пацягнулі іхваў мячы, і тут белая сіняя чырвоная з залатавалосая стракатой адобняў, кіёў, кордаў, кляяўцоў і дзід, мора кінулася на іх з усіх бакоў. Паляцелі дзёжкі, паленні, зафырчалі ў паветры бруччыны. Спалоханыя крыкам аслепленыя коней ярыліся і ўставалі дыбам. А потым чуй дух прабіліся праз натоўп і паляцелі прэч. На ўздагоным для пострах упусцілі з десятак стрэл. Магдалина ў адчая глядзела на шалёныя ўцёкі латнікаў, ведала, што раней, чым праз пару дзён, і то, уззяўшы падмацаванне ўлюбчы, карніла сюды не вернецца. Ведала, што Христос цяпер нагострць адсю лыжы і значыць зноў дарогі. Самыя глухія, дзе нават галубінных станцый няма.начыць, трэба ісці і кінуть ратму. Каб яна ведала, што гэтая акалічнасць ратуе яе, яна думала пыначай, Але яна не ведала і таму пайшла глухімі вуліцамі да замка, каб магчыма развітацца з ратмам і ўзятьць клетку з голубубамі ў запас, Клетку яна атрымала, Але хлопца не ўбачыла, рттавы сказаў г грубоа: иди,дзі, иди", ён под замком, За что? Ну, значыцца, добрых спраў нарабіў. Гэтая вестка напоўніла яе трывогай. Что такое магло здарыцца, Няўжо за начную прыгоду, А можа ён усё адкрыў батьку? Ну не, не можаш ён быць такі дурны, каб вось так адразуё гэта трэба было доўга рыхтаваць. Яна не ведала, что... Раша і выяўвіўся, менавіта таким, дурным! ашаллелась, звар'яцела ад шчасця кахання і цягі, ён адкрыў бацьку мартэлу, што з нявестаю яго ўсё скончана, што ён не хоча заземляў быць і пасмешышчам і вырашыў ажаніцца з другою. Бацька ўрызонваў яго, што ўсё гэта лухта, што радавітыя не гаспадары сабе, што ажаніўшыся. Мо пасля мець хаця сто палюбоўніц юнака ашалеў і тады ваявода загадаў узя яго под замок. Ёй было вельмі трывожна нейкая нібы прадчуванне мучылай цягнула і, і смактала пад сэрцам. Між тым агульны энтузіязм дасягнула пагея Юраз бачыў, што на другім канцы плошчы ўжо стаіць над ручной каляскай застаўленой, закаркаванымі пляшачкамі, жаўтазубы баўрамей, Чакая і твар, як кепская трагічная маска. Яшчэ Христос бачыў, што ніхто да яго не падыходзіць, усе глядзяць на іх і, значыцца, фокус пакуль выгарае. Усё ішло добра. І тут да яго зноў падышлі два былыя слеппакі. Народ сустрэю сяброўскімі крыкамі: Ну як, стали бачыць! Спытаў ён: Алеле! выскаляўся той, што ўзяў манету. То добра, ідите з мірам, дружалюбна сказаў Христос.Мр не там надостаецца, шапнуў мазурык. Давай яшчэ Тры залатыя. Яны шапталіся з ласкавымі усмешкамі на вуснах. Народ замілаваннем глядзеў на гэтую сцэну. Няма ў мяне больш слова. Пасля, можа, рыкнем, сказаў сляпы. А я вось зараз таксама крыкну, сказаў Петро, што вы за вылячэнне яшчэ і грошай просіце. Тады вам жыва вочы выб'юць ад другого Хрыста, Да вам Бог галубочки дажыць да яго з'яўлення. Брадчык, скраюючы пяшчоты абняў іх: Идзіце да д'яблы улюбённыя браты мае, куль не пасыпаліся зорки з вачэй ваших не хотели по-добрму почакать страшить те копну вам уад у натоўпе узнікли уздыхи замілавання братчикк подвёў братоў да прыступак паперці и непрыкметно дав им моцнага выспятка у азадак ты с каметной хуткасцю паляцелі праз натоўку